Восьмы дзень навэнны. З жыцця святой Рыты. Апошнія гады жыцця святая Рыта правяла ў адзіноце, несучы на сваім чале асаблівы стыгмат, знак цярпення і мукі Езуса Хрыста укрыжаванага. Гэтая рана церня загаілася толькі адзін раз, калі законніца вырашыла накіравацца ў Рым, каб удзельнічаць у юбілейным адпусце. Калі святая Рыта была ўжо невылечна хворая, аднойчы папрасіла сваю знаёмую, якая вельмі хацела ёй хоць чым-небудзь дапамагчы ў хваробе, каб тая прынесла для яе кветку ружы. Нягледзячы на тое, што гэта быў марозны зімовы дзень, знаёмая накіравалася ў кляштарны сад. Якое ж было яе здзіўленне і захапленне, калі яна ўбачыла ў садзе незвычайнай прыгажосці ружу, якая цудоўным чынам заквітнела. Ашаломленая жанчына, убачыўшы кветку, якая з'явілася сярод зімы на марозе, сарвала яе і прынесла святой Рыце. Такім чынам, нябесны абраннік выказаў відавочны знак любові да сваёй улюбёнай нявесты, святой Рыты, якая з радасцю ўзяла кветку ў свае рукі. На самой справе, для законніцы гэтая ружа сталася сімвалічным пацвярджэннем бязмежнай любові з боку яе нябеснага абранніка. З літаній да святой Рыты. У кожнай патрэбе і ўціску падтрымлівай нас, святая Рыта. У кожным засмучэнні і няшчасці падтрымлівай нас, святая Рыта. У пакутах і цярпенні падтрымлівай нас, святая Рыта. У хвіліну смерці падтрымлівай нас, святая Рыта. Малітва ахвяравання навэнны праз заступніцтва святой Рыты. Святая Рыта, ты з'яўляешся апякункай у цяжкіх справах, заступніцай у безнадзейных сітуацыях, цудоўнай зоркай святога Касцёла, люстрам цярплівасці, лекаркай хворых, суцяшэннем засмучаных, узорам сапраўднай святасці, любімай абранніцай Езуса Хрыста, пазначанай цернем з кароны укрыжаванага Збаўцы. Усім сэрцам ушаноўваю цябе і прашу, маліся за мяне, каб ва ўсіх жыццёвых сітуацыях я навучыўся прымаць Божую волю. О, святая Рыта, прыйдзі мне на дапамогу і ўчыні, каб я спазнаў вынік тваёй апекі, каб былі пачутыя мае малітвы каля трона Божага. Выпрасі для мяне ласку ўмацавання. у веры, надзеі і любові, шчырага праслаўлення беззаганнай Панны Марыі, а таксама тыя ласкі, аб якія пакорна прашу Бога праз тваё заступніцтва падчас гэтай навенны. Учыні, каб, перамогшы ўсялякія перашкоды і спакусы, я мог калісьці дасягнуць неба і там дзякаваць табе і вечна радавацца разам з табой. Годная хвалы святая Рыта, ты пажадала цярпець разам з Езусам Хрыстом укрыжаваным. Выпрасі для мяне ў Бога вялікую ласку, каб, паслухмяны Божай волі, я годна зносіў усе выпрабаванні і цярпенні майго жыцця. Амен.